Добрый дзень! Шчыра вітаю ў сценах нашага музея. Установу адукацыі Збурачская сярэдняя школа Маларыцкага района. Зазірнуўшы ў наш музей, вы дакранецеся да унікальнай гісторыі нашага краю, да нашай роднай вёскі Збураш. У нашым музеі мы старанна захоўваем рэдкія экспанаты, якія дазваляюць перанесціся ў мінулае і дакрануцца да гісторыі. Наведаўшы наш музей, вы не зможаце застацца абыякавымі да лёсаў тых людзей, звесткі аб якіх мы беражэм. Наведванне нашага музея натхніць вас на пошукавую дзейнасць, папоўніць вашы веды новай цікавай інфармацыяй. Наш музей складаецца з 5 экспазіцый. Беларуская хатка, история твоей школы, а годы летят, я теперь вспоминаю как песню, листая прошлого страницы. У экспозиции «Белорусская хатка» захоўваюцца унікальныя экспанаты конца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Гэта збурачскія строі, аўтэнтычны посуд і прадметы побыту, тканы і вышываныя ручнікі. Звярніце ўвагу на падручнікі, вучэбную літаратуру і перыядычныя выданні пачатку 20-го стагоддзя на беларускай, польскай і рускай мовах. Аб трагічным мінулым нашай вёскі вам раскажуць экспанаты, прысвечаныя Вялікай Айчыннай вайне і нашым гераічным землякам, партызанам і салдатам савецкай арміі. Наша школа ганарыцца атрадам юных інспектараў дарожнага руху і яго нязменным кіраўніком Наўросем Іванам Васильевичам. Усе іх узнагароды і дасягненні захоўваюцца ў нашым музеі. Дзякуй за ўвагу!